Я рада вітаць тых, хто прызвычаіўся вандраваць разам з намі па самых розных кутках Беларусі. Мы працягваем даказваць, што наша краіна адна з самых песенных, самых меладзічных і паэтычных. Сёння паспрабуем адшукаць штосьці вартае на радзіме Якуба Коласа ў Стаўбцоўскім раёне. Далучайцеся і наперад у мінулае. Стаўбцоўшчына — цікавы рэгіён. Размяшчаецца на мяжы трох гісторыка-культурных рэгіёнаў: цэнтральнай Беларусі, Панямоння і Палесся. Гэта суцэльна-лясная зона. Тут паселішчы размяшчаліся толькі па берагах рэк і сустракаюцца як малыя сёлы у некалькі двароў, так і вялікія вёскі, што, канешне ж, уплывала і на песенную культуру гэтага рэгіёна. Сёння мы спыняемся на хутары Смольня, што ля вёскі Мікалаеўшчына. Што люба тутэйшым жыхарам, што яны ашчадна захоўваюць і перадаюць з пакалення ў пакаленне? Даведаемся разам. Привет! Здесь, в Минской студии, мы сегодня с удовольствием послушаем, какие песни поют на родине легендарного классика. Компанию мне в этот раз составят Леся Кодуш и Слава Нагорный. Салавей у саду спявае, як на дудцы грае. Аддай мяне, мая маці, дзе хораша ў хаце. На хутары Смольня, што ля вёскі Мікалаеўшчына, мы слухаем коласавых землякоў. Стаіць гара высокая, а пад гарою гай. Зялёны гай, гусценечкі, не іначай, як той рай. А ў тым гаю цячэ рэчка, як шкло вада блішчыць. Далінаю шырокаю кудысь яна бяжыць. Бяжыць яна за берагамі, вяжуцца чаўны. Там две вярбы схіліліся, да й журацца яны. Што пройдзе красна лецейка, павеюць халада. Пасыплецца з іх лісцейка і панясе вада. У далёкім 1949 годзе быў заснаваны народны фальклорны ансамбль «Коласавы землякі». Асноўным яго такім чалавекам, стваральнікам гэта быў наш заўзяты фалькларыст, песеннік Михаил Скарабагаты. Гэта удзельнік Вялікай Айчыннай вайны, ветэран. На жаль, яго няма сярод нас сягоння. Былі такія знакамітыя нашы вясковыя людзі, як яго жонка Софія Іосіфна Скарабагатая, а таксама Софія Ігнацьеўна Камароўская. Царыцы, як сястрыцы, свякроўка, як маці, дзеці веры маладыя любяць жартаваці. Сейчас этот дуэт один из самых ярких на нашей сцене. А вот начинали исполнители, как и многие дети, в обычных музыкальных школах. Я хотела учиться играть на фортепиано, но мне не смогли позволить купить фортепиано, и так как был баян, мне пришлось учиться по классу баяна. Я был невысокого роста и очень хотел заниматься музыкой, но родители говорят: «Подрастешь, вот будешь баянистом». Я вот хотел на баяне. Но в итоге я пошел сам, записался в музыкальную школу, и первый вот в моей деревне я играл, знаете, вот именно не глядя на клавиатуру, а из-за баяна, потому что, ну, не хватало роста. А я млода по бережку ходила, гуси лебеди додому ганила. Гиля, гиля, шери гусі додому, ці ви в морі не наплавалися, ці ви в морі не наплавалися, а я млода вже й наплакалася. За нелюбим мужиком живучи, що вечора на вечорки души, що вечора на вечорки души, мяне млоду. Заснавання і развіцця вёскі Мікалаеўшчына цесна звязаная з Нёманам. Менавіта на ягоных берагах і сяліліся першыя людзі. Аб гэтым сведчаць шматлікія стаянкі каменнага веку, раскіданыя вакол вёскі. Мікалаеўшчына ўпершыню згадваецца ў сярэдзіне 16 стагоддзя. У 1555 яе набыў князь Лукаш Свірскі ў Осціка за 200 коп літоўскіх грошаў. А ў канцы стагоддзя у Свірскіх купіў Мікалаеўшчыну Мікалай Крыштаф Радзівіл Сіротка. Спачатку гэта была невялічкая вёска з прыстанню на Нёмане. На мяжы 16-17 стагоддзя Мікалаеўшчына ўжо мястэчка. На беразе Нёмана былі пабудаваныя склады для захоўвання тавараў, сточня, дзе будаваліся рачныя суды віціны. У 1617 Мікалаеўшчыну наведаў польскі кароль Уладзіслаў IV. Па сённяшні дзень на Стаўцоўшчыне можна сустрэць як самыя старажытныя жанры беларускага песеннага фальклору, каляндарна-абрадавыя, сямейна-абрадавыя песні, так і больш нядаўнія спевы пазаабрадавага цыклу і нават вельмі цікавыя цэлымі вязкамі прыпеўкі. В садоле я была, в саду ягоду брала, ох, калина, ох, малина, в саду ягоду брала, ох, калина, ох, малина, в саду ягоду брала, в саду ягоду брала, на тарелочку клала, ох, калина, ох, малина, на тарелочку клала, ох, калина, ох, малина, на тарелочку клала, маме дала спелую, папеньке зеленую, ох, калина, ох, малина, папеньке зеленую, ох, калина, ох, малина, папеньке зеленую. Народны фальклорны калектыў «Коласавы землякі» цешыць нас сваімі цудоўнымі песнямі. Эту зеленую выдам замуж молоду. Ох, малина, выдам замуж молоду. Ох, калина, выдам замуж молоду. Выдам замуж молоду за сивую бороду. А сивая борода не пуская никуда. Ох, калина, не пускай никуда. Як пойду я за водой, возьму старого с собой. Ох, калина, ох, малина, возьму старого с собой. Ох, калина, ох, малина, возьму старого с собой. Возьму старого с собой, кину в прорубь головой. Ох, калина, ох, малина, кину в прорубь головой. Рэпертуар і пераемнасць пакаленняў — аснова сапраўднага народнага калектыву. І ў гэтай вёсцы, і ў суседніх вёсках хадзілі, займаліся. І яшчэ жылі тыя бабулькі, прыязджалі нават экспедыцыі з Мінска, і з Інстытута культуры, і з Максіма Танка. Дзеці таксама записывалі. Ну і мы ўжо як работнікі культуры таксама гэты матэрыял сабіралі, захоўвалі. Адзін кіўне, другі маргне, трэці пацалуе. А мой милый чернобрывый. У нас в гостях Леся Кодуш и Слава Нагорный. Хотелось бы узнать, какие достижения для каждого из них являются более знаковыми. Наиболее, наверное, яркой вехой в нашем творчестве стало то, что именно Мы песня встретились. Нас объединила. На самом деле, это самая яркая, запоминающаяся для нас самая главная семья и наш ребенок. Это студия Гран-при, где мы пришли именно учиться петь, повышать как-то свой уровень и как сольные исполнители в первую очередь. Ну, там как-то, я не знаю, флюиды, там все это вот именно сработало, да, то есть именно сейчас мы семья. Купала на Ивана, где ж ты купала, ночь ночувала, ой, рана на Ивана. Купала на Ивана, ночувала в густым жите, ой, рана на Ивана. За лесом Сонейка играет, за лесом Сонейка играет, Ваня коника седлає, Ваня коника седлає, а у його мамонька питає, а у його мамонька питає, а куди ж ти, Ванюша, поедешь, а куди ж ти, Ванюша, поедешь, поеду, мамонька, за лесок, поеду, мамонька, за лесок, бачу на стеньки голосок, бачу на стеньки голосок. 1664 годзе ў выніку вайны паміж Масквой і Рэччу Паспалітай мястэчка было спаленае, прыстань разбураная, а двор знішчаны. Пасля ўваходжання Беларусі ў склад Расійскай імперыі ўсе сяляне былі пераведзены ў праваслаўе, а касцёл перароблены ў царкву. Асноўным заняткам жыхароў былі нарыхтоўка і сплаў лесу. Паэтычна-вобразная мова строф, песенных строф гэтага рэгіёну своеасаблівая. І строфы даволі кароткія і вельмі чулыя. Як паедзеш, Танечка, ў чужы край, да з сабою зязюлечку забірай. Да садзі яе ў краваці, да будзе табе зязюлечка раненька ўставаць. Мы на радзіме Якуба Коласа на хутары Смольня, што непадалёк ад вёскі Мікалаеўшчына. Слухаем тутэйшы калектыў. Ой, наспяваліся, нагуляліся, аж у мяне язык залапіўся. А ты, Михашка, менш языком мялі. Да лепей нас на ойру запрасі, да і глядзі, язык свой не прикуси. Войра! Дзяўчыначка, ойра, ойра, дзяўчыначка, ойра, ойра, дзяўчыначка, ойра, ойра, маладая, уха-ха. Калі хочаш жаніцца, маладую жонку браць, трэба ўперад навучыцца польку ойру танцаваць. Заўтра будзе вечарынка, трэба Маньку запрашаць, як бы лепей навучыцца польку ойру танцаваць. Дзяўчыначка, ойра, ойра, дзяўчыначка, ойра, ойра, дзяўчыначка, ойра, ойра, маладая, уха-ха. Дзяўчыначка, ойра, ойра, паехала ў лес па дровы, зачапілася за пень, прастаяла цэлы дзень. Каб не тыя кавалеры, прастаяла б 3 нядзелі, каб не тыя панічы, прастаяла б 3 начы. Дзяўчыначка, ойра, ойра, дзяўчыначка, ойра, ойра, дзяўчыначка, ойра, ойра, маладая, уха-ха. Народныя песні мясцовыя, это ойра, прагучалі ў нашым выкананні. Штосьці, конечно, не так дакладна, як мы сёння выконваем гэтыя танцы, але асноўныя элементы это з народных песен, якія менавіта ў гэтай вёсцы выконваліся. А твой милый чарнабрывы Всё гэта чуе, дай на маё мела цела на гайку гатуе. Леся Кодыш и Слава Нагорный снова в нашем проекте. Семья и творчество приходится совмещать и находить компромиссы. Над чем же работает творческий дуэт сегодня и какие строит планы на будущее? А сейчас, как и все артисты, мы активно готовимся к новогоднему сезону. Пишем песенки именно про Новый год. Кстати, надеемся, что именно на первое минулое предложат нам песню про колядки что-нибудь. Мы тоже с удовольствием споем. Ойра з запісу Софьи Осиной Комаровской, а Лысы з запісу Михаила Скарабагатага. Ён нам такім данёс такія гэтыя песні. Мы іх так і выконваем. І так і падтанцоўкі. Лысага! А чаму ж ты лысы, без волос остался? Не было расчоски, граблями чесался. Зеленая роща у поле шумела, а я молодая под их сидела. Зеленая роща у поле шумела, а я молодая под их сидела. Пусть приходит хлопец, хлопец симпатичный, разговор заводит, разговор приличный. Дзяўчыначка Ганна, пайду валундайма, покуль волы пад'ядуць, а мы пагуляйма. Зеленая роща у поле шумела, а я молодая под их сидела. Зеленая роща у поле шумела, а я молодая под их сидела. Ой, чаго ж я сохну, ой, чаго ж я гляну, а як прыйдзе вечар, на каго ж я гляну, ой, гляну я гляну на лысага хату, на лысага хату, хату пракляту. Аха! А чаму ж ты лысы, без волос остался? Потому что рано с Сонькою занялся. Зеленая роща у поле шумела, а я молодая под их сидела. Зеленая роща 1906 годзе ў ваколіцах Мікалаеўшчыны адбыўся першы настаўніцкі нелегальны з'езд, арганізатарамі якога былі Канстанцін Міцкевіч і Алесь Сянкевіч. У 1940 у Мікалаеўшчыне адбыўся вялікі пажар. Па хадайніцтву Якуба Коласа вёска была спланаваная і адбудаваная нанова. У пачатку 1949 створаны калгас імя Якуба Коласа. Сёння ў вёсцы Мікалаеўшчына налічваецца каля 400 двароў і 600 жыхароў. Стаўбцоўшчына — радзіма вядомага беларускага песняра Коласа. І у яго вершах, конечно ж, адбіваліся тыя строфы, якія гучалі ў народнай традыцыйнай культуры. Ой, ты сад, ты мой сад, сад зялёненькі, не порою ты мой сад развиваешься, не порою ты мой сад развиваешься. Ой, куды ж ты, милый мой, собираешься? Ой, ці ў ход, ці ў паход, ці ў дарожаньку, пераначуй, милый мой, хотя б ночаньку. Ой, ты сад, ты мой сад, сад зялёненькі. Нагадаю, што гэтым разам мы ў Стаўбцоўскім раёне на хутары Смольня, што непадалёк ад вёскі Мікалаеўшчына, слухаем народны фальклорны ансамбль «Коласавы землякі». Ешься, не порою ты мой сад развиваешься. Усё наваколле, землякі славутыя паўплывалі на строй і творчасць калектыву. В нашых касцюмах самае адметнае месца — гэта знаходзіць колер. Колер Нёмна, нашай рэчкі вядомай, знакамітай, которая тут працякае праз нашу мясцовасць, бярэ не так далёка выток. З гэтага Нёмна чэрпаў свае, напэўна, матэрыялы да розных твораў Якуб Колас. І нават гэтая хата прыплыла па Нёману сюды. Дядька Антось паехаў у Яршы на кані, купіў гэтую школку, разабраў, зрабіў з яе плыт і па Нёману прыплыў сюды на бераг. Выцягнуў на бераг і зноў склаў, і ўжо тут жыла маці Якуба Коласа. І тут упершыню Якуб Колас сустрэўся з Янкам Купалам. Ну, трохі выпілі, конечно. І калі настала чарга ўжо спаць, маці Коласа пытаецца: «Дзе ж вам, хлопцы, паслаць?» Яны кажуць: «Пойдзем у гумно на сенавал». Дык яна кажа: «Можаш даць коўдры якія, заслаць, накрыцца». А Купала Янка сказаў: «Не, — кажа, — мы на адзін каласок ляжам, другім колоском накрыемся». Итак, с песней определились. Интересно, были ли размолвки семейного дуэта при выборе композиции? Ляцеў воран маладзенькі цераз зялён сад, а ў тым садзе размаўлялі дзеўка і каза. Мы прежде всего рассматриваем тот вариант, можно ли ее спеть дуэтом. Ці не выйдзеш, дзяўчынанька, замуж за мяне? Я прыеду са сватамі заўтра да цябе. Я прыедзе са сватамі заўтра да цябе. Адказала дзяўчынанька таму казаку. Ёсць у мяне ўжо каханы, верная яму. Хотя мне там медленная композиция очень нравилась. Но вот мне очень хотелось ее спеть. Леся говорит, Нет. ты знаешь, там такой текст именно такой заунывный, такой вот именно про какую-то боль там и грусть. Поэтому как бы на семейно-профессиональном именно совете мы решили петь песню «Ляцеў воран». Прыйдзі, прыйдзі, каханечку, ко мне на часок. Вось так разам з намі вы натхняліся творчасцю Коласавых землякоў. Песні цікавыя, ёсць з чаго выбраць, так што вяртаемся ў Мінск. Ну что же, мы отлично поработали. Надеюсь, что у меня получилась неплохая аранжировка, а ребята отработали шикарно. Слушаем финальную версию песни «Ляцеў воран маладзенькі» в исполнении Леси Кодуш и Славы Нагорного. И не забывайте включать телевизоры на следующей неделе. В тым садзе размаўлялі дзеўка і каза. В тым садзе размаўлялі дзеўка і каза. Ляцеў воран маладзенькі, цераз зялён сад. А ў тым садзе размаўлялі дзеўка і казак. Ці не выйдзеш, дзяўчынанька, замуж за мяне? Я прыеду са сватамі заўтра да цябе. Зайшло сонца за ваконца, за цёмны лясок. Прыйдзі, прыйдзі, каханечку, ко мне на часок. Зайшло сонца за ваконца, за цёмны лясок. Прыйдзі, прыйдзі, каханечку, ко мне на часок. Зайшло сонца за ваконца, за цёмны лясок. Прыйдзі, прыйдзі, каханечку, ко мне на часок. Зайшло сонца за ваконца, за цёмны лясок. Прыйдзі, прыйдзі, каханечку, ко мне на часок. Адказала дзяўчынанька таму